Гэта наша зямля. Под такой назвай у Брэсце прайшоў дзіцячы абласны экалагічны форум. 60 лепшых юных эколагаў Брэсчыны сабраліся разам, каб абмеркаваць пытанні аховы навакольнага асяроддзя. Аб некаторых рабочых момантах дзіцячага экафоруму рэпартаж Людмілы Салдзінай. Артём Паціюк у сваім жыцці пасадзіў ужо не одно дрэва. У роднай вёсцы Дарапіевіча Маларыцкага района садзіў і сасну, і бярозу. Цяпер хлапчук пакінуў добры след і ў Брэсце, пасадзіўшы уксуснае дрэва. Я хочу, чтобы природа была чистая, воздух был чистый, чтобы люди не болели, чтобы всем было хорошо. И когда она зацветет, листья будут, всем станет радостно на душе. Побач з алеяй, якую ў мінулым годзе заклалі ўдзельнікі 9-га рэспубліканскага экалагічнага форуму, юныя эколагі пасадзілі сваю у гонар 65-годдзя экалагічнага руху Брэсчыны. З кожным годам ён ахоплівае ўсё больш дзяцей, якія любяць прыроду і клапоцяцца пра яе чысціню. Около 6 тысяч ребят занимаются в 5 экологических центрах, которые работают у нас в Брестской области. Кроме этого, более 20 тысяч принимают активное участие в экологических мероприятиях, которые проводятся в области. Поэтому, в общем-то, занятость и вовлеченность очень большая. Мне нравится вот это дело. Мне нравится помогать, вот, садить деревья. Мне интересно. Настаўнікі, кіраўнікі экалагічных гурткоў экацэнтраў упэўнены. Калі дзяцей вучыць любіць прыроду з дзяцінства, яны ніколі не дазволяць сябе ламаць дрэўца ці кінуць смецце на зямлю. Даволі пазнавальнай у экалагічным выхаванні і адукацыі стала экскурсія удзельнікаў форуму на смеццеперапрацоўчы завод. Прычым не только для детей. Пропаганду нужно вести, поскольку очень многие, не только в городе Бресте, в Иваново и в других городах, не знают, как правильно нужно складировать и сортировать эти отходы. Дзеці ж у сваю чаргу прызналіся, паглядзеўшы на горы смецця, якія пакідае пасля сябе чалавек, яны цяпер будуць больш беражліва адносіцца да наваколля. В первую очередь мы можем перестать загрязнять окружающую среду, то есть не бросать мусор, относить его все-таки в отведенные для этого специальные места. Мы можем не курить. Ну, это относится к определенным подросткам. Ну, в общем, в основном, я думаю, не загрязнять окружающую среду. Сделать все, что в наших силах. Падобныя экалагічныя форумы – добрая магчымасць яшчэ раз даць зразумець маладому пакаленню. Чалавек – частка прыроды. І ад таго, як будзе адчуваць сябе прырода, будзе залежыць і жыццё самога чалавека. Людміла Салдзіна, Юрый Плінда, абласныя навіны, Брэст.